Сябры, дазвольце мне сёння звярнуцца не да вас, але да папы Францішка. Ведаеце, жыццё вельмі кароткае, і трэба спяшацца зрабіць тое, чаго прагне сэрца. Так вось, пакуль я на свабодзе ды жывы, і следчы камітэт разбіраецца з усім тым, што я прапаведую, я, карыстаючыся шансам, вам, сябры, выказваю удзячнасць за падтрымку і звяртаюся да папы Францішка. Разумею, што я ўсяго толькі адзін з мільярда 330 мільёнаў католікаў у свеце і адзін з больш за 400 тысяч святароў. І ведаю, што Беларусь з шэрагу аб'ектыўных прычын не ёсць у цэнтры ўвагі Ватыкану. Гэта ўсё гаворыць пра мізэрную імавернасць, што мой голас даляціць да святога пасаду, ды не згубіцца сярод тысячы больш важных справаў. Аднак лепш паспрабаваць, чым пасля шкадаваць, што не зрабіў таго, што мог. Папа Францішак, я прашу пачуць не мяне, але беларускі народ. Так сталася, што ў нас улада краіны распачала вайну са сваім народам. Так, менавіта вайну. Крах спакою адбыўся тады, калі сфальсіфікавалі выбары, высмеялі праўду ды растапталі справядлівасць, бо на ўзроўні дзяржаўнага правасуддзя пачалі судзіць і караць не злачынцаў, але пацярпелых. У турмы садзяць не тых, хто б'е, але тых, каго б'юць. Вядома, без праўды і справядлівасці супакою і міру ніякага быць не можа. Чаму так сталася? Усё вельмі проста. У нас скралі галасы. Забралі права рабіць вольны выбар. Нават Бог не забірае свабоду выбара. А ў нас забралі. Цяпер нас, нязгодных, садзяць у турмы, звальняюць з працы і навучальных устаноў, б'юць, катуюць, з нас здзекаваюцца і забіваюць. Ты, папа Францішак, як ніхто іншы ведаеш, як усё перакручваецца з ног на галаву, калі ўладу ў краіне захоплівае ваенная хунта. Досвед тваёй радзімы, Аргентыны, з бруднай вайной 1976 па 1983 год і яе ахвярамі, калі за 7 гадоў пацярпела каля 100 000 чалавек, напэўна, добра табе дазваляе зразумець нашую сітуацыю. У нас ужо 26 000 затрыманых, больш за 100 палітвязняў, 1000 скалечаных і 6 забітых. Так, гэта пакуль менш, чым у Аргентыне. Аднак і ў нас сілавікі яшчэ не спынілі шлях беззаконня, а гэта ж яшчэ толькі 100 дзён мірных пратэстаў. 12 лістапада 2020 году памёр Раман Бандарэнка. Уласціва, гэта было забойства. Яго выкралі бандыты з плошчы Пераменаў у Мінску. Звычайна так і здзяйсняюць свае злачынствы беларускія сілавікі. Без формы, але са зброяй у руках і з балаклавамі на тварах. Рамана забілі за праяўленне людской годнасці, за салідарнасць, за беларускі сцяг, за сімвал Хрыста, за веру у перамогу дабра над злом. Трагічная смерць 31-гадовага мастака ускалыхнула усю Беларусь. Абыякавым пазастаўся толькі той, хто дашчэнту згубіў апошняе падабенства да чалавека.
Сёння кожны беларус цудоўна разумее, калі народ, які змагаецца за вяршэнства закону, не пераможа беззаконне, то гуманітарнай катастрофы ў краіне не пазбегнуць. Вайна знішчыць народ, краіну і чалавека. Мэта майго звароту – знайсці адказ на пытанне, што нам рабіць, каб у Беларусі запанаваў спакой і мір, як спыніць вайну. Я не раз перачытываў тваю энцыкліку, папа Францішак, «Фрателі Тутті», тлумачыў іншым, што як жа актуальнае навучанне твайго паслання для Беларусі. Але сам не магу знайсці адказу на пытанне, як можна весці дыялог з тымі, хто не хоча дыялогу? І як без дыялогу магчымая архітэктура міру? Наш мітрапаліт Тадзеуш Кандрусевіч, які толькі загаварыў пра дыялог, наўпрост быў выкінуты з краіны. Я губляю веру, што тыя, хто пасмакаваў людской крыві, могуць апамятацца і распачнуць дыялог. З іншага боку, той, хто сцвердзіў, што сёння не да законаў, ахвотна сустрэўся з тваім пасланнікам у Беларусі арцыбіскупам Анте Йозічым. Прапаганда рэжыму стварыла карцінку «Разам п'юць шампанскае» нунцый і той, хто публічна прызнаваўся ў аддаванні загадаў на забойствы беларусаў. Такой карцінкі, безумоўна, не мог спакойна ўспрыняць беларускі народ. Я ў сваіх відэа стараўся тлумачыць гэту падзею і не абвінавачваў абранай лініі палітыкі Ватыкану. Дзякую і цяпер за клопат і думкі пра нас. Але ўсім сёння вядома, што Лукашенка, назваўшы цябе лепшым папам, імкнецца толькі да аднаго – схавацца за аўтарытэтам намесніка святога Петра. Нават не за кардыналам Хорхе Бергольо, але за апосталам Хрыстовым. Маўляў, цяпер на далейшыя злачынствы сам пантыфік дае яму згоду. Я ж ведаю, што гэта абсалютна не так. Вось і яшчэ, папа, пытанне. Як спыніць зло на нашай зямлі? Сёння я, як той, хто выступае супраць хлусні і насілля, і, адпаведна, супраць фашызму і камунізму ды ідэалогій, якія будуюць на гэтых вучэннях, мушу тлумачыць праваахоўчым органам, чаму я супраць гэтага зла. Напрыклад, у следчы камітэт выклікаюць не славутага мастака Цэслера, але святара з самага глухога кутка Беларусі. Бо я размесціў у сацыяльных сетках ягоную працу «Стоп лукашызм», якая наглядна дэманструе зло аўтарытарнага сучаснага рэжыму ў Беларусі і ягоныя карані ў неразлічыўшыхся злачынствах камунізму. З усяго гэтага я вінаваты толькі ў тым, што паслядоўна прапаведую афіцыйнае навучанне Касцёла. Але я не магу інакш. Папа, у энцыкліцы «Усе браты» ты казаў, што ў прытчы пра самараніна трэба знайсці сваю ролю. Я знайшоў. Я, не маючы іншых магчымасцяў, лёг побач з пабітым і пакрыўджаным чалавекам. Такое бачу сёння Беларусь і яе абудзіўшыся народ. Папа, скажы, а ў ролі каго ты сябе бачыш, гаворачы пра Беларусь? Ужываючы тэрміны з прытчы, я разумею, што бандыты яшчэ далей пазастаюцца на дарозе, на якой збіваюць чалавека. І пакуль з-за гэтага няма магчымасці, каб ты наведаў нашу краіну.
Але тым не менш, як ты сябе бачыш, якая твая роля, папа Францішак? Напэўна, твой адказ, папа Францішак, дапаможа Беларусі. Наш жа народ не мае да нікога ніякіх прэтэнзій і патрабаванняў. І хоча ўсяго толькі праўды, справядлівасці, свабоды і супакою і міру. Так ці ж не гэтага хоча і Бог? Дзякуй табе, папа Францішак, што выконваеш служэнне пастара і навучаеш нас. Сябры, даслухалі да канца? Стаўце падабайку, дзяліцеся відэа. Маліцеся за Беларусь, за нашу краіну. Вялікі дзякуй тым, хто дзеліцца відэа ў сацыяльных сетках. Падпісвайцеся на канал. І як Бог дасць, мы яшчэ сустрэнемся і паразважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце. З Богам! Жыве Беларусь!